Лукашенко ляціць у Казахстан на двухдзённы саміт ЕАЭС. Сотні населеных пунктаў засталіся без святла праз непагадзь. Сілавікі трэнуюцца душыць пратэсты беларусаў. І люксавая прапанова ад айчыннага тураператара. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў чацвярга 28 траўня. Пачынаем. На Меншыне ва ўсіх населеных пунктах, што пацярпелі ад непагадзі, аднавілі электразабеспячэнне. Пра гэта сёння раніцаю заявілі ў Менскэнерга. Рэгіён, як і Віцебская вобласць, моцна пацярпеў напярэдадні ад стыхіі. Шквалісты вецер парушыў электразабеспячэнне ў больш як 200 паселішчах Меншыны. Агулам жа Белэнерга паведамляла аб праблемах з электрычнасцю ў больш як 5000 населеных пунктаў. На ліквідацыю наступстваў непагадзі напярэдадні выйшлі і працаўнікі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Гэтак на Меншыне ратаўнікі 13 разоў выязджалі распілоўваць і прыбіраць паваленыя дрэвы. У жодзіне, прынамсі, адно з іх пашкодзіла легкавік. Больш за дзесятак разоў давялося выязджаць падраздзяленням МНС на прыбіранне ў Віцебскай і Магілёўскай вобласцях. Сёння надвор'е захавае неспрыяльны характар. Праз моцны вецер парывамі 15-20 метраў за секунду у МНС папярэдзілі пра рызыку абрываў электралініяў, пашкоджання дахаў будынкаў і падзення дрэваў. Беларускіх школьнікаў навучаць працаваць з нейрасеткамі. З новага навучальнага года для вучняў 8-11 класаў уводзіцца факультатыў па прыкладных тэхналогіях штучнага інтэлекту. Адпаведную праграму ўжо зацвердзіла Міністэрства адукацыі. У ведомстве анансавалі, што на факультатыве падлеткі будуць разбірацца ў прынцыпах працы генератыўных мадэляў і асвоіць навыкі промптынгу для тэкставых і графічных сетак. Разумныя алгарытмы школьнікам прапануюць выкарыстоўваць як персанальных памочнікаў пры вывучэнні іншых прадметаў. Акрамя стварэння кантэнту і аналізу звестак, вучням патлумачаць правілы бяспекі і этычныя нормы пры ўзаемадзеянні з машынным розумам. Праграма навучальнага курсу будзе дасяжная на нацыянальным адукацыйным партале. Лукашэнкаўскія сілавікі чарговы раз трэнаваліся здушваць грамадзянскія пратэсты. Камандна-штабныя вучэнні пад кіраўніцтвам міністра Івана Кубракова і ягонага адыёзнага намесніка Мікалая Карпенкова прайшлі напярэдадні ў Магілёве. У хадзе двухдзённага збору сілавікі адпрацоўвалі не столькі барацьбу з рэальнымі злачынцамі, напрыклад, вызвалення закладнікаў, колькі тэхналогію здушэння масавых акцыяў пратэсту. Між іншага, перахоплівалі аўтобус, цытата, па экстрэміску настроенымі грамадзянамі, затрымоўвалі жанчын, выстраеных з кветкамі ўздоўж дарогі, ды кіроўцаў, якія спыняліся і сігналілі на знак падтрымання. Таксама адпрацоўвалі супрацьдзеянне імітаванаму мітынгу пры дапамозе вадамётаў і агняпальнай зброі. Падводзячы вынікі вучэнняў, Кубракоў чарговы раз засяродзіў увагу на поўным карт-бланшы для сілавікоў ва ўжыванні баявой зброі супраць беларусаў. Малейшее противодействие, значит, применяем спецсредства. Если кто-то попытается нанести удар либо увечья гражданам Республики Беларусь, сотрудникам органов внутренних дел и тем сотрудникам, которые участвуют в пресечении массовых беспорядков, должно применяться все, в том числе и огнестрельное оружие. Мы к этому должны быть готовы. На беларуска-расейскай мяжы ўзмоцненыя захады кантролю, паведамляе тэлеграм-канал праваабаронцаў «Майдэй Тым». Азначаецца, што да канца траўня па-ранейшаму правяраюць абсалютна ўсіх, хто мінае мяжу. Пры гэтым шчыльнасць кантролю і дадатковыя правяранні розніцца ў залежнасці ад КПП на розных трасах, звяртаюць увагу праваабаронцы. Гэтак на трасе Віцебск-Смаленск, акрамя пашпартоў, памежнікі сталі глядзець і дакументы на аўта. На галоўнай магістралі М1 Менск-Масква у бальшыні вандроўнікаў проста фатаграфуюць пашпарты. Пад асаблівую увагу трапляюць толькі грамадзяне Расіі. А на ўездзе ў Беларусь з боку Пскоўскай вобласці памежнікі цяпер дзяжураць з аўтаматамі, што здзівіла і напужала некаторых пасажыраў. Таксама з'явіўся кантроль на чыгунцы. Ніякіх афіцыйных тлумачэнняў дадатковых захадаў кантролю і бяспекі не даваў ні беларускі, ні расейскі бок. Продажы бензіну з беларускіх нафтаперапрацоўчых заводаў рэзка выраслі на таварнай біржы ў Санкт-Петербурзе. За 3 тыдні траўня амаль у 60 разоў у параўнанні з аналагічным перыядам летась. І хаця расійскі рынок для айчынных НПЗ не прэміяльны, выгаду ўлады ў Беларусі ўсё ж маюць, азначыў у эфіры студыі Белсат вядоўца праграмы «Оптимум» на ютуб-канале «Беларусы і рынок» Андрэй Махоўскі. Беларусь напрыканцы мінулага года беларускія НПЗ атрымоўвалі
расійскую нафту на умовах, ну, гэта называется давальческой переработки. Калі гэта не беларускае паліва, калі яны атрымоўвалі грошы толькі за тое, што яны перапрацоўваюць гэтае паліва, а паліва яно як бы належыць расійскім кампаніям. Нафта належыць расійскім кампаніям, паліва належыць расійскім кампаніям. І як мы ведаем, Лукашэнку гэта дазволіла дамовіцца з Расіяй на такія выгадныя умовы паставак расійскай нафты. Міністэрства прыроды агучыла папярэднія вынікі правярання комплексу «Дукорскі маёнтак», што днямі выклікаў абурэнне беларусаў праз утрыманне жывёлінаў у неналежным стане. Парушэнні там усё ж таки знайшліся. В рамках проверки установлено нарушение требований регистрации диких животных в неволе, предусмотренных законом о животном мире. В настоящее время начат административный процесс по статье 16.23 Кодекса об административных правонарушениях. Што да ўмоваў утрымання жывёлы, то ў Мінпрыроды заявілі, што яны адпавядаюць афіцыйным патрабаванням. Цяпер адмыслоўцы высвятляюць, ці законна ў дукорскім маёнтку валодаюць прадстаўнікамі фаўны. У ведомстве запэўнівалі, што сітуацыя з аб'ектам, які здабыў недобрую славу ў сеціве, на пастаянным кантролі. Беларускі турыстычны бізнес умее здзіўляць. Найчасцей вандроўкі ў краіне выглядаюць найбольш бюджэтным варыянтам адпачынку, але з гэтым тэзісам надумаў паспрашацца тураператар Малібу Трэвел, чыя прапанова рачнога круізу па Берасцейшыне стала прадметам шырокага абмеркавання ў сасцедцы Трэц. За круіз на 7 начэй на цеплаходзе «Белая Русь» па кругавым маршруце, які ахоплівае Берасце, Пінск, Кобрын і некалькі малых паселішаў, патэнцыйным турыстам прапануюць заплаціць ад 3020 рублёў з чалавека. І гэта ў каюце эканом-класу з агульнай прыбіральняй і душам. Што праўда, з 4-разовым харчаваннем і на борце, цытата, з шырокай экскурсійнай і культурніцкай праграмай. У каментарах беларусы, акрамя эмацыйнага здзіўлення і абурэння цэнамі, заўважылі, што нават марскія круізы камфартабельнымі лайнерамі каштуюць танней за айчынную альтэрнатыву. Выказвалі меркаванне, што такім чынам перавознік спрабуе акупіць цеплаход, а карпаратыўны акаунт Альфа-банку нават пастанавіў прапанаваць з такой нагоды афармленне крэдыту. Тураператар заявіў, што не можа паўплываць на кошт, бо яго фармуюць круізныя кампаніі і аператары. Прыклад сапраўднай рамантыкі, які скарыў інтэрнэт. У сеціве зрабілася папулярным відэа з Менску, на якім хлопец з букетам у руках чакаў на прыпынку каханую. Карыстальнікаў асабліва расчуліла тое, што ўсё адбывалася пад моцным дажджом. На лаў-сторы маладых беларусаў ужо адрэагавалі некаторыя кампаніі. Гэтак Макбай запрасіў пару на абед, а сервіс для стварэння фотакніжак хоча прапанаваць закаханым лаўбукі. Без каментара. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Каб не прапусціць галоўнага, заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі «Белсату». Калі для вас гэта бяспечна, пастаўце лайк і пракаментуйце гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».